Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 26 чэрвеня. Гэтым разам мы завітаем на выставу «Вялікая кніжная люстэрка», пазнаёмімся з антычнымі прадметамі, што папоўнілі калекцыю Пушкінскага музея, прапануем вартыя да прагляду праекты тэлеканала «Беларусь-3 і пагаворым пра прэм'ерны спектакль «Прымітывы», што заўтра пакажуць у культурным хабе УК-16. Пачынаем з галоўнай падзеі гэтага лета другіх еўрапейскіх гульняў. Сёння 6-ты дзень спаборніцтваў. Сачыць за імі можна асабіста на спартыўных пляцоўках, а таксама наведаўшы культурныя мерапрыемствы на фан-зоне гульняў. Дарэчы, каля палаца спорту працуе галоўная з іх. Сёння там ладзіцца канцэрт з удзелам Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Беларусі імя Іосіфа Жыновіча, ансамбля «Харошкі», Александра Саладухі, Макса Лоуренса і вечараўніцы. А заўтра там пройдзе Дзень культуры і традыцый Турцыі. Наведвальнікаў чакае прэзентацыя гісторыі і кулінарыі правінцыі Газіантэпы і выступленне ірэі групы «Гашмек» з Турцыі. У сталічнай мастацкай галерэі «Універсітэт культуры» да другіх еўрапейскіх гульняў зараз працуе выстава спорту польскім плакаце са збору «Дзіда Постер Колекшн». Плакат з'яўляецца адным з элементаў інфармацыі, агітацыі і дакументацыі спартыўных падзей. Па сутнасці сваёй ён напярэджвае ўсе спартыўныя падзеі, бо анансуе іх. Выстава ахоплівае 40 аб'ектаў з вялікай калекцыі Кшыштафа Дыда з Кракава, якая дзейнічае ўжо каля 60 гадоў. Пазнаёміцца з плакатамі можна да 30 чэрвеня, уваход вольны. Фальшывая нота на сцэне тэатра студыі кінаакцёра. Тут напярэдадні адбылася прэм'ера спектакля паводле аднайменнай п'есы французскага драматурга Дід'е Карона. Рэжысёрам пастаноўкі выступае народны артыст Беларусі Александр Яфрэмаў. На прэм'еры пабывала і наша здымачная група. Псіхалагічны трылер «Фальшывая нота» трымае гледачоў у напружанні, здаецца, усе 1,5 гадзіны. Спектакль кранае падзеі другой сусветнай вайны і ўздымае тэмы выбару, помсты і прабачэння. П'еса французскага драматурга Дід'е Карона, створаная ў 2017 годзе, ужо набыла шмат варыяцый пастановак у краінах Еўропы, зацікавіла «Фальшивая нота» і народнага артыста Беларусі, рэжысёра Александра Яфрэмава. Спектакль на тему чрезвычайно современную, хотя речь идет о событиях, которые в основном происходили во время Великой Отечественной войны. Но современность для каждого своя. Что такое грех, что такое убийство, насколько возможна месть в этой ситуации, приемлема ли она, что такое музыка для современного мира, и что такое гармония и красота, и как заслужить прощение. Философские, глубокие, серьезные очень категории. Сам рэжысёр прызнаецца, іншых пастановак п'есы не бачыў, дзейнічаў на ўласнае адчуванне драматургіі. Дарэчы, вырашыў увесці ў спектакль новага героя, якога не было ў арыгінальным варыянце п'есы. Он без слов. Я не претендовал на то, чтобы переписывать драматургию Дидье Карона, но мне кажется, что этот персонаж очень много значит для вот этого спектакля. Это персонаж маленький скрипач. Убачыць на сцэне гледачы і мэтраў тэатральнага мастацтва. Адну з галоўных роляў спектакля выконвае заслужаны артыст БССР Владимир Мишанчук. Узаемадзеянне на адной сцэне знакамітых акцёраў і маладых талентаў адна з характэрных рысаў пастаноўкі Яфрэмава. В нашем спектакле он дает попробовать эти серьезные работы, которые не под силу, наверное, очень именитым актерам, молодым. Вот это отличительная черта нашего спектакля. Дарэчы, спектаклем «Фальшивая нота» тэатр кінаакцёра прэзентаваў і сваю новую сцэну. Будынак на Машэрава хутка стане асноўнай пляцоўкай для спектакляў. Больш за 1000 прадстаўнікоў харэаграфічных напрамкаў з розных краін свету стануць удзельнікамі танцавальнай падзеі Dream Dance Fest, што пройдзе 14 ліпеня ў рамках 28-га міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. У конкурсе паспаборнічаюць ужо падрыхтаваныя танцоры, якія будуць выступаць 12 гадзін запар. Госці фестывалю ўбачуць каля 140 нумароў. Таксама ў праграме пазначаны майстар-класы, знаёмства з харэографамі, танцавальныя батлы, а таксама маштабны турнір па джаз-дэнс. Да канца чэрвеня ў Мірскім замку ладзіцца выстава «Вялікая кніжная люстэрка». Сваёй назвай экспазіцыя невыпадкова абыгрывае абрэвіятуру Вялікага княства Літоўскага, бо галоўны яе экспанат – статут 1588 года з фондаў музея гісторыі Магілёва.
Таксама увазе наведвальнікаў прадстаўлены кнігі радзівілаўскай бібліятэкі з фондаў цэнтральнай навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, аднаго з самага вялікага кніжнага збору, што захаваўся на тэрыторыі Беларусі. Усяго ў складзе больш за 3500 друкаваных і рукапісных дакументаў, якія датычацца самых розных сфер жыцця чалавека. У мірскім замку прадстаўлена толькі невялікая іх частка. Ён лічыць музей жывой матэрыяй, ходзіць на працу 7 дзён на тыдзень і прынцыпова не карыстаецца службовым транспартам. Імклівы, празорлівы і неверагодны элегантны дырэктар Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь Уладзімір Пракапцоў заўтра ў праекце майстэрня гісторыі аднаго мастака а 11 раніцы на Беларусь-3. С кожным днем я для себя открываю заново музей. Я радуюся як школьнік, калі мне ўдаецца зрабіць нейкі праект. Летні джазавы сезон у Мінску сёння адкрыюць легендарныя зоркі вакальнага джаза з ЗША, лаўрэаты Jazz Awards, нью-йоркская вакалістка Мішэль Хендрікс і спявак з Мінеапаліса Дуайт Томпсон. Уладальніца голасу дыяпазонным у 3 актавы і майстар галасавой імправізацыі, Мішэль стаіць на адной прыступцы з Элай Фіджэральд. А пласцінкі 70-х гадоў вакаліста Дуайта дагэтуль перавыдаюцца і карыстаюцца папулярнасцю. Сёння і заўтра ў Мінску артысты выступяць пад акампанемент джаз-квартэта латышскага саксафаніста Крыстафа Лібоўска. До 1 верасня ў Нацыянальным мастацкім музеі ладзіцца выстава жывапісу заслужанага дзеяча мастацтва Беларусі Івана Стасевіча. У экспазіцыі, прымеркаванай да 90-годдзя з дня нараджэння майстра, прадстаўлена каля 20 карцін, на якіх адлюстраваны пасляваенныя гады. Аўтар палотнаў перажыў з партызанамі акупацыю, а калі Беларусь была вызвалена, 15-гадовым хлапчуком быў залічаны ў аўтамабільна-дарожную частку першага беларускага фронту. Падчас вайны маляваў баявыя лісткі, плакаты, дарожныя ўказальнікі, апошні з якіх да Рэйхстага 250 метраў. А тым часам калекцыю Пушкінскага музею ў Маскве папоўнілі каля сотні антычных прадметаў. Старажытныя шлемы, мячы, амфары і пярсцёнкі, якія калісьці належалі жыхарам Баспорскага царства. Усе падрабязнасці ў наступным сюжэце. У музеі мастацтваў імя Пушкіна нядаўна адбылося папаўненне. Антычны збор сям'і Карысалавых, калекцыянераў з Пецярбурга. І львіная доля экспазіцыі воінскія шлемы, самы старажытны 6 стагоддзя да нашай эры. У той час шлемы – гэта не толькі баявое ўзбраенне, але і знак прыналежнасці да эліты. Іх беражліва захоўвалі, перадавалі ў спадчыну. На первый взгляд кажется, что они серебряные. На самом деле эти шлемы выполнены из бронзы и меди, и сверху с помощью специальной технологии покрыты оловом. Они сверкали на солнце, вызывали, так сказать, определенные эмоции. На выставе прадстаўлены мячы, якія дапаўнялі вобраз воіна, і унікальныя бронзавыя пярсцёнкі. У 3 стагоддзі да нашай эры іх дарылі выхадцам з Басфора, якія служылі ў Егіпце пры двары Пталемеяў. Усяго ў экспазіцыі каля сотні прадметаў. Мецэнаты Карысалавы адны з самых вядомых у Расіі. Дзякуючы ім ужо папаўняліся калекцыі Эрмітажа і гістарычнага музея. Убачыць унікальныя фатаграфіі сучасных майстроў з Беларусі, Расіі, Украіны, Літвы, Латвіі, Польшчы і Азербайджана, а таксама пабываць на іх лекцыях і майстар-класах па фотасправе можна гэтымі днямі ў Віцебску. Сёння там стартуе 4-й міжнародны фотафестываль імя Сігізмунда Юркоўскага «Фотакрок». Гэта штогадовая падзея, якая аб'ядноўвае прафесіяналаў і аматараў для абмену вопытам і творчымі ідэямі. Цягам 5 дзён увазе гледачоў будуць прадстаўлены 12 выстаў. Ад мінімалізму чыстай фатаграфіі да суперсучасных абстракцый. Спецпраект «Мультимедіа», вулічны паказ мультымедыйнымі жывымі інсталяцыямі на аснове фатаграфій, лекцыі па гісторыі фотасправы і 10 майстар-класаў па фотаарту. Святочны канцэрт прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Віктара Бабарыкіна заўтра пройдзе на вакзале станцыі Мінск-Пасажырскі. Сумесны з беларускай чыгункай музычны праект прымеркаваны да Дня незалежнасці і 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Канцэрт пачнецца о 13 гадзіне ў зале чакання на 3-м паверсе вакзала. Цягам гадзіны для гараджан і гасцей сталіцы прагучаць творы вядомых кампазітараў, а таксама мелодыі песень ваенных гадоў. Выстава карцін і скульптур, прысвечаная 75-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, адкрылася ў мастацкім музеі імя Паўла Масленікава. У склад праекта пад назвай «Рэха вайны» ўвайшлі работы з фондаў музея.
Кожная з прадстаўленых карцін і скульптур адначасова паказваюць трагізм вайны і гераічны подзвіг народа, які ўстаў на абарону роднай краіны. Створаныя ў розных напрамках, яны аб'яднаны эмацыйным фонам, асновай якога з'яўляюцца абостранае пачуццё патрыятызму. А ў Гродні да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і юбілей Гродзенскай вобласці ладзіцца абласны конкурс на лепшае складанне радаводу «Мой род, мой гонар». Да ўдзелу запрашаюцца ўсе жадаючыя. Для гэтага неабходна прадставіць у лічбавым фармаце гісторыю сваёй сям'і або генеалагічнае дрэва не менш за 4 пакаленні. Конкурс праводзіцца па 2 намінацыям: мастацкае афармленне генеалагічнага дрэва з пакаленным роспісам да яго і стварэнне сямейнай гісторыі на тэму «Ваенныя старонкі майго радаводу». Заяўкі прымаюцца да 31 снежня. Яна прызнаецца, што апроч кіно для яе нічога не існавала. Праўда, пасля з'явіліся студэнты. З імі яна бывае жорсткай, але ніколі нікому не дазволіць пакрыўдзіць тых, каго лічыць сваімі дзецьмі. Актрыса, сцэнарыст і кінарэжысёр Маргарыта Касымова, герой чарговага выпуску праграмы «Камертон». Глядзіце заўтра ў 19:35 на Беларусь-3. Живи по принципу. Если ты не умеешь делать добра, то хотя бы не делай зла. Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр заўтра запрашае на прэм'еру балета «Жизель». Спектакль і раней быў у рэпертуары тэатра ў пастаноўцы Ніны Дзячэнка. Новую версію пастаноўкі падрыхтавала творчая каманда на чале з галоўным балетмайстрам класічнага балета ўстановы, народнай артысткай Беларусі Кацярынай Фадзеевай. Дырыжорам-пастаноўшчыкам выступае Мікалай Макарэвіч. Другі паказ у бягучым тэатральным сезоне адбудзецца 11 ліпеня. А ў культурным хабе ОК-16 заўтра адбудзецца прэм'ера спектакля «Прымітывы» паводле п'есы Аляксея Андрэева. Мы сустрэліся з аўтарам і пагаварылі пра адметнасці тэатральнага праекта па матывам гісторыі жыцця мастачкі Алены Кіш. Алексей, здравствуйте. На днях в культурном хабе ОК-16 состоится премьера спектакля «Примитивы». Но у слова «примитивы» нет множественного числа. В это слово вы вкладываете укор всем, кто глух и слеп к искусству, и проецируете судьбу Алены Киш на всех художников недооцененных. Если такой вопрос уже рождается еще до премьеры, значит, мы все-таки долго, споря про название, выбрали его правильно. Потому что смыслов и подтекстов в нем заложено очень много, начиная от того, что Алену Киш считают одним из самых ярких представителей примитивного наивного искусства в Беларуси, заканчивая тем, что в текстах, которые мы использовали, работая над пьесой, есть отсылки к Метерлинку, и там у него тоже упоминаются примитивы, как жизни, он там о цветах пишет. Но я думаю, что зрители смогут эти смыслы искать сами, расставлять акценты так, как они сочтут нужным. Несмотря на то, что сегодня талант Алены Киш признан безоговорочно, что бы вы ответили тем, кто до сих пор говорит, что это не искусство? Это тоже тема, которую мы поднимаем в нашем документальном исследовании. Можно ли человеку объяснить, что такое красиво? И вот этот вопрос мы задавали очень многим людям, по сути, соавтором нашего исследования документально-театрального. И ответы на этот вопрос очень разные. Они тоже стали частью этой пьесы. А как вы открыли для себя творчество Алены Киш? И мое отношение к ней на том этапе, когда мы начинали работать, было не очень простым. То есть я не мог понять, вот как бы разделить эту любовь так же безгранично и безотносительно, вот как ей наполнена Аня Балаш. Но когда я начал работать с материалом, видимо, вот как бы мне это свойственно, я человек достаточно рационально загружаюсь в этот материал, я проникся этой любовью. И для меня сегодня Алена Киш, ее судьба в первую очередь, это такая вот и трагическая, и прекрасная, но, в общем, к сожалению, универсальная судьба художника в любом времени и в любом пространстве. Очень непростая судьба. И, мне кажется, достойной памяти и внимания. А будут ли работы Алены Киш представлены живьем в спектакле? Нет.
То есть вот в процессе уже работы над пьесой, да, отсняв в очень хорошем качестве там, эти работы, доступные нам для съемки, мы поняли, что вот так лобово и красиво выводить их в пространство сцены, наверное, не стоит. Но поскольку процесс очень живой, он сейчас идет, да, может быть, что-то изменится, но на сегодняшний день нет. На сегодняшний день самих полотен в пространстве сцены нету. В спектакле занят актер Александр Молчанов. Получается, что сама Алена Киш будет присутствовать только в текстах? Какую-то часть вот этого структурного построения пьесы я уже изложил, да, она состоит из единственного актера, живущего на сцене, в пространстве, которое создается с помощью видеоряда, аудиозаписей и, конечно, музыкального живого ряда, который создает прекрасный музыкант и исполнитель Дмитрий Лукьянчик. Алексей, спасибо. И хочется пожелать нам, чтобы все забытые пласты искусства, они возрождались, открывались и становились поистине народным достоянием. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.